Вітаю, шановні глядачі! З вами Александр Кнырович і «Атмосфера». Лето выдалося гарачым у прамым і пераносным сэнсе. Расія спрабуе цягнуць Беларусь у вайну, выкарыстоўваючы, так, эканамічныя рычагі. А яны ёсць. Мы ў абсалютнай, манапольнай залежнасці ад Расіі. Адначасова бензін даражэе на фоне удалых атак зброеных сілаў Украіны на расійскія аб'екты. Пенсійная сістэма краіны мае ўсё больш і больш дзірак. Іх ужо адкрыта прызнаюць беларускія чыноўнікі, але рабіць нешта з гэтай нагоды не спяшаюцца. Відаць, чакаюць, само рассмокчыцца. Разводаў ўсё больш, а шлюбаў ўсё менш. А на Мальдывы беларусы пакуль не паляцяць. А вось што сапраўды радуе, дык гэта беларускія IT-кампаніі, праўда, на жаль, за мяжою. На жаль. Сёння я не буду прапаноўваць вам ні гарбаты, ні бутэрбродаў, бо спякота. Спадзяюся, вы ўдома маеце нешта прахаладжальнае. Ну там ліманад які ці халаднік. Налівайце і уладкоўвайцеся ямчэй. Гэта атмасфера, і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! У пенсійнай сістэме дзірка. І дзірка там ужо даўно, гадоў 10. З таго моманту, як колькасць занятых у беларускай эканоміцы пачала імкліва падаць, а колькасць пенсіянераў расці. І на мінулым тыдні гэты факт прызнаў адзін з профільных беларускіх чыноўнікаў. Город Минск и Минская область, их объем поступлений в фонд полностью обеспечивает тот объем выплат, который приходится на граждан этих регионов. При этом остальные области, они у нас дотационные. Если говорить о самых дотационных, то здесь Витебская и Могилевская области, у них уровень дотации на уровне 22-20% составляет. Толькі Менск і Менская вобласць забяспечваюць пенсіі самі сабе. Астатнія вобласці ўжо датацыйныя і далей будзе толькі горш. Калі 30 гадоў таму на 100 працаўнікоў было 30 пенсіянераў, то цяпер прыблізна 43, а праз 25 гадоў будзе 60. Беларуская салідарная пенсійная сістэма, калі пенсійнага фонду мы насамрэч не маем, і сённяшнія пенсіі выплачваюцца з бягучых збораў з работнікаў. Яна ўжо не вытрымлівае нагрузкі, далей жа будзе толькі горш. Які выхад? Ну, калі не рэфармаваць сістэму сур'ёзна, то або павялічваць памер плацяжоў у пенсійны фонд, а гэта значыць тармазіць і так спыненую эканоміку. Або, так, павялічваць пенсійны ўзрост. А куды яго павялічваць? Калі статыстычна, беларускі мужчына жыве на пенсіі 1 год. І нават шчаслівыя пенсійныя 13 гадоў беларускай жанчыны выглядаюць вельмі дрэнна на фоне іншых еўрапейскіх краін. Мінімальная пенсія 40% ад сярэдняй заработнай платы, паводле міжнароднай арганізацыі працы. У Беларусі цяпер каля 37. І гэта вельмі далёка ад еўрапейскіх 60%. Нават калі забыць пра сам памер заробку. У мінулым годзе падтрыманне пенсійнай сістэмы абышлося дадаткова амаль на 2 мільярды рублёў. Сёлета будзе больш, прасвету няма. Ніхто нічога мяняць не збіраецца. І ў чым прычына? Мне здаецца ў тым, што пенсіянер Лукашенка як бы не жыве на пенсію. А вы як думаеце? Напішыце пра гэта ў каментарах і пастаўце лайк нашай праграме, калі вам падабаецца тое, што мы робім. А мы рухаемся далей. Бензін ўсё ж падаражэў. Але падаражэў неяк незаўважна, ўсяго на 1 капейку за літр. На фоне таго, што адбываецца ў Расіі, дзе ўкраінскія дроны так удала далятаюць нават да Арэмбургу за 2000 кіламетраў углыб. І дзе выведзеныя з ладу ўжо 30% магутнасцяў, дзе ў Крыме проста спынілі продаж паліва, а больш як у 50 рэгіёнах назіраецца пэўны дэфіцыт. Аб прыгожай лятучай над Масквою накрыўцы я і не згадваю. Пасля ўсяго гэтага, ўсяго 1 капейка, здаецца па-божаму. Але пытанне, чаму ён увогуле даражэе? Сусветныя цэны на нафту вярнуліся з 3-месячнага турне. Курс долара на месцы. Расія пастаўкі сыравіны ў Беларусь не абмяжоўвае, а свабодны вываз і продаж нафтапрадуктаў з краіны немагчымы. Дык з чаго бензіну даражэць? Так, на фоне расійскіх праблемаў фіксуецца рэзкі рост паставак нафты на ўсход. Але нават калі ўся беларуская нафтаперапрацоўчая галіна пачне працаваць туды, на Крэмль, яна не развяжа і траціны праблемаў. А тут яшчэ і Зеленскі нам, ну, дакладней не нам, а Лукашэнку забараняе.
наўпрост заяўляючы, спыні пастаўляць паліва агрэсар. І судзячы з гісторыі, з выключанымі пасля вокрыку з Кіева рэтрансляторамі, у Менску Владзіміра Александровича, які раптам з гніды ператварыўся ў паважанага прэзідэнта, яго вельмі нават слухаюць, уважліва слухаюць, як прыслухоўваецца да яго і ў Крэмлі, і спрабуюць ціснуць на Лукашэнку. Паводле крыніцаў Wall Street Journal, Расія ўзмацняе ціск на Беларусь, дамагаючыся ад яе больш актыўнага ўдзелу ў вайне з Украінай. У якасці аднаго з галоўных рычагоў Масква выкарыстоўвае фінансавую залежнасць Менску. Які ж сюрпрыз. Залежнасць гэтая сёння выглядае катастрафічна. 2/3 гандлю, 3/4 вонкавага доўгу і 4/5 замежных інвестыцый. Да такога стану краіну трэба было ўмець давесці. Але Лукашенко, відавочна, не хоча лезці ў вайну, разумеючы, куды сёння, на 5-м годзе, всё ідзе. Наколькі мацнейшую зрабілася Украіна. І які ў яго выхад? Мне здаецца, найлепшае, што ён можа зрабіць, гэта прыкідвацца нямоглым. Ну, такім інвалідам. Маўляў, мы б Владзіміру цару Владзіміровичу і радыя, але сам разумееш, ну колькі ў нас там сілаў. Бедныя мы. Я вельмі спадзяюся, што абыдзецца. А генеральны дырэктар кампаніі «Марка» ў праграме з інтрыгоўнаю назваю «На сувязі дэпутат» шчыра прызнаўся, як на Беларусь не дзеюць санкцыі. Як яны нам толькі на карысць. Кажа, праз санкцыі у некаторых сыравінных пазіцыях так падоўжыліся ланцужкі, што паставак даводзіцца чакаць 3-4 месяцы. І гэта не толькі фінансавыя страты, але і рынкавыя правалы. Маўляў, абутак, тавар сезонны, і калі ёсць попыт на нейкую мадэль, а мы проста не паспяваем яе вырабіць, то значыць усё. Злівай ваду. Вельмі шчырае прызнанне. Аднак хочацца дадаць да гэтай бочкі дзёгцю і яшчэ сваю лыжку. Калісьці Беларусь вырабляла 30 мільёнаў пар абутку за год, потым 15, потым 10. Цяпер не больш за 7. І не, рэч не толькі ў санкцыях. Мы ў цэлым саступілі гэты рынок расійскім і азіяцкім вытворцам. А тут яшчэ і такія карысныя для нас санкцыі. 7 разводаў на 10 шлюбаў. Такія суадносіны паказнікаў у Рэспубліцы Беларусь. Шмат гэта ці можа мала? Гэта лепш, як у Расіі, але значна горш, як у Літве і Польшы. Калі вядома меркаваць, што захаванне шлюбу гэта дабро і для сужэнцаў, і для краіны. Чаму так? Чаму? Яны ж там не маюць ніякіх скрэпаў, традыцыйных каштоўнасцях, замацаваных у Канстытуцыі. А мы маем. У іх там гей-парады і аднаполыя шлюбы. А разводзімся часцей мы. Я не ведаю. Напішыце пра гэта ў каментарах, калі маеце погляд. А вось тое, што мяне зачапіла сапраўды, гэта відавочная розніца паміж сітуацыяй у Менску і Менскай вобласці. Што там адбываецца на МКАДзе? Менск – найбольш заможны рэгіён у гэтым паказніку. А вось Менская вобласць, наадварот, розніца ў 1,5 разу. Так што адбываецца на МКАДзе? Ну і радуе старажытны Тураў. Там на 12 шлюбаў усяго 4 разводы. Шчасця вам, тураўцы, ці турчане. Не ведаю, як правільна, але шчасце. Праўда, на Мальдывы ў вясельнае падарожжа скразным рэйсам з Беларусі пакуль выправіцца не ўдасца. Абяцалі ў снежні мінулага года. Але пакуль Белавія туды не ляціць, кажа, нешта дарагавата атрымліваецца. А ў чым розніца? Калі, як мы высветлілі, цяпер нафта каштуе столькі ж, колькі ў снежні. Неясна. Да і добра, ёсць маса іншых цудоўных месцаў. Вось Крым, напрыклад. Незважаючы на адсутнасць бензіну, вады, электрычнасці, незважаючы на вайну, беларускія турыстычныя кампаніі працягваюць прадаваць туды туры. Ну, хто ж іх спыніць? Звычайна ў гэтым месцы ў нас наша улюблёная рубрыка Качанова, але гэтым разам мы падумалі, што і так дастаткова негатыўных навінаў. Таму давайце пра добры. Беларускія банкі вводзяць плату за прыём расійскіх рублёў. Прабачце, такая навіна сапраўды была, але я хацеў пра іншае. Пра што ж? Вось. Біятэхналагічны стартап «Джэру», суінвестарамі якога былі кампаніі беларуса Юрыя Мельнічка,
прыцягнуў яшчэ 17 мільёнаў долараў. І цяпер агульны аб'ём інвестыцыяў складае 34 мільёны. Кампанія сканцэнтраваная на запавольванні працэсаў старэння чалавека. Аўтары праекту упэўнены, што старэнне падпарадкоўваецца выміральным фізічным законам і што іх можна выявіць з дапамогай маштабных даследаванняў на людзях і выкарыстаць для распрацоўвання метадаў лекавання мноства захворванняў. Стартап ужо навучыў мадэлі штучнага інтэлекта на прыблізна 10 мільёнах старанна адабраных медычных запісаў, з больш як 100 мільёнамі медычных картаў і інтэграваных з малекулярнымі, геномнымі ды і іншымі біялагічнымі данымі. І другая такая навіна. Кампанія з беларускімі каранямі Flow заняла першае месца ў рэйтынгу Sifted Consumer 100 2026 года. Гэта рэйтынг тэхнакампаніяў спажывецкага сектару. Дадатку ўдалося з нішавага прадукту перайсці ў статус звыклай нормы жыцця для больш як 80 мільёнаў карыстальнікаў. Чаму я кажу пра гэтыя кампаніі? Бо буйныя паспяховыя IT-прадпрымальнікі, Гурскі і Мельнічак, яны беларусы, і яны б з задавальненнем развівалі свае бізнесы ў Менску, у ПВТ, калі б мелі такую магчымасць. Аднак ім давялося з'ехаць і займацца бізнесам у іншым рэгіёне. І пытанне, хто каму больш патрэбны? Беларусь IT-прадпрымальнікам ці яны Беларусь? Я вельмі спадзяюся, што яны будуць мець магчымасць вярнуцца ў сваю краіну і працаваць на яе карысць. А пакуль можна толькі павіншаваць іх і сказаць «Дзякуй, што вы ёсць». 18 чэрвеня Зеленскі запатрабаваў ад Лукашэнкі спыніць працу рэтранслятораў, якія дапамагаюць расійскім дронам забіваць мірнае насельніцтва ўкраіны. Запатрабаваў публічна і не падбіраў выразу, а потым паўтарыў патрабаванне, азначыўшы, што публічнасць была выклікана менавіта тым, што беларускі бок не рэагуе на сігналы, перададзеныя іншым спосабам. А крыху раней Зеленскі паведаміў, што 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі ўжо назначаны. Якой жа рэакцыі можна было чакаць ад нашага ненагібаймага, асабліва пасля трагедыі з беларускім аўтобусам у Бранскай вобласці. Ён зрабіў тое, што робіць заўсёды ў хвіліну рэальнай бяспекі. Ён пераабуўся скачку. Так, асобныя беларускія прапагандысты разнерваваліся, быццам дай ім волю, і яны самі парванулі туды, у Гомельскую вобласць, на мяжу да гэтых рэтранслятораў. Але афіцыйная рэакцыя была значна мякчэйшая. Эпізод у Бранскай вобласці спусцілі на тармазах, маўляў, калі-небудзь разбяромся, а рэтрансляторы выключылі. І сам Зеленскі, яшчэ недаўна паводле Лукашэнкі гніда, ён раптам зрабіўся паважаным Уладзімірам Александровичам, годным прэзідэнтам свайго народу. Гэты скачок з пераваротам фіксуе новую рэальнасць. Украіна размаўляе з Лукашэнкам з пазіцыі сілы, і беларускі дыктатар прымае правілы гульні. Не мае рэжым нічога ў рукаве. Як кажа Трамп, няма проста ніякіх картаў. Ні арміі, ні гэтага арэшніка, нічога такого, выкарыстанне чаго не пагражала б найперш уладзе Лукашэнкі. І ў адрозненні ад Зеленскага ён разумее, дакладна ведае, беларускі народ не выйдзе яго абараняць. Будзе роўна тое, што адбылося чвэрць стагоддзя таму ў Іраку, дзе паўмільёна вайскоўцаў і гвардый фактычна разбегліся і 24-мільённую краіну захапілі за 3 тыдні. Ён, Лукашенко, гэта вельмі добра разумее. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся у наступным выданні. Бывайце.